Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я, Ірына Габруковіч. У эфіры навіны час мясцовы. Сёння ў выпуску. Калі песня збірае сяброў. У Маладзечні адбыўся 25-й нацыянальны фестываль беларускай песні і паэзіі. Асоба эпохі. Артысты заслужанага калектыву Рэспублікі Беларусь беларускага дзяржаўнага ансамбля «Песняры» сустрэліся з гледачамі і канцэртную праграму прысвяцілі Уладзіміру Мулявіну, народнаму артысту Савецкага Саюза і Беларусі, заснавальніку ансамбля. Новыя зоркі на музычным алімпе. На конкурсе маладых выканаўцаў эстраднай песні журы вызначыла пераможцаў. Калі песня збірае сяброў. Галоўнае мерапрыемства першага дня фестывалю – адкрыццё музычнага форуму ў летнім амфітэатры. Гала-канцэрт з удзелам вядомых артыстаў эстрады, творчых калектываў і маладых выканаўцаў заўсёды збірае поўную залу пад адкрытым небам прыхільнікаў беларускага мастацтва. Тэму працягне наш карэспандэнт. На працягу чвэрцьвекавой гісторыі фестывалю арганізатары перыядычна прыбаўлялі ў праграму новыя элементы і фішкі. Але адкрыццё музычна-паэтычнага форуму было і застаецца адным з самых яркіх мерапрыемстваў. Для аматараў беларускага вакальнага мастацтва і слова нават спорны чэрвеньскі дождж не перашкода. Мы приехали с города Червеня. У нас от работы дали билеты и с большим удовольствием приехала посетить замечательный фестиваль. В вашем городе первый раз. Очень все понравилось. Единственное, немножко подкачала погода. Но ничего. Погода погодой, но настроение отличное. На сцэне летняга амфітэатра заслужаны калектыў Нацыянальны акадэмічны аркестр сімфанічнай і эстраднай музыкі Рэспублікі Беларусь імя Фінберга. Намеснік старшыні мінскага аблвыканкама Александр Ільясевіч пажадаў гледачам прыемных момантаў ад сустрэч з мэтрамі музыкі і слова, а міністр культуры Марат Маркаў зачытаў прывітальны адрас ад кіраўніка дзяржавы Александра Лукашэнкі. Упэўнены, што юбілейнае мерапрыемства падорыць гасцям і удзельнікам святочны настрой і незабыўнае імгненне яднання з сапраўдным мастацтвам. Жадаю ўсім добрага здароўя, поспехаў і новых здзяйсненняў. Александр Лукашенко. За гады свайго існавання маладзечанскі фестываль даў пуцёўку на музычны алімп многім выканаўцам эстраднай песні. І на адкрыцці побач з вядомымі артыстамі выступалі і ўчарашнія ўдзельнікі конкурсу маладых спевакоў. Для кожнага з іх фестываль стаў чарговай прыступкай наверх у прафесійным плане. На этом конкурсе «Молодечный» я участвовала 3 раза, и вот с 3-й попытки взяла премию. В 22 году вообще участвовала, я была выпускницей школы, и я пропустила свой выпускной ради этого конкурса. К сожалению, не взяла тогда премию, очень расстроилась, но я решила, что я буду ходить, пока что-то у меня не получится. Вот, поэтому я ходила еще 1 год, тоже ничего не взяла. Я лауреат конкурса «Молодечный 2025», взяла 3-ю премию, и уже в этом году я пою на открытии. Это классно очень для меня. На канцэрце гучалі песні, якія ведаюць і любяць прадстаўнікі розных пакаленняў. Узгадваліся прозвішчы кампазітараў і паэтаў, дзякуючы сумеснай працы якіх з'яўляюцца на эстрадзе новыя музычныя творы. Яркі відэадызайн, добрая акустыка і цікавая праграма нікога не пакінулі раўнадушнымі да таго дзейства, якое адбывалася на сцэне. А яшчэ жыўленне ў зале выклікалі відэакадры канцэрта ў летнім амфітэатры ў рэжыме онлайн, і гледачы маглі ўбачыць сябе на 2 вялікіх экранах. Настрой у артыстаў таксама быў узнёслы. Несмотря на то, что погода не очень, как бы дождь, хотя нет плохой погоды, но теплота души людей, она все равно согревает, и она наполняет радостью. Мы поем самые красивые белорусские песни, наши родные белорусские песни. И я всегда с большой радостью на этот фестиваль приезжаю, честно, искренне говорю, потому что белорусские песни мои самые любимые. Для меня «Молодечный» – это каждый год праздник, потому что я с самого начала, с самого первого фестиваля, я участник этого фестиваля. И наш оркестр имени Михаила Финберга этот фестиваль делал сам маэстро Михаил Яковлевич. Поэтому для нас это большое событие, большой праздник. И этому пример ни одного свободного места я еще посмотрела, люди стоят в такую погоду, в такой дождь. Молодцы просто.
А яшчэ перад канцэртам гледачы паспелі прачытаць на інтэрнэт-сайтах розных СМІ інфармацыю пра тое, што праз пэўны час над летнім амфітэатрам з'явіцца дах. Гэта пытанне застаецца на кантролі мінскага аблвыканкама. У наступным годзе Маладзечна будзе мець статус культурнай сталіцы саадружнасці незалежных дзяржаў. І мерапрыемства ў летнім амфітэатры, напэўна ж, будзе нямала. Алла Маркелова, Дмітрий Пяцёнак, МКТБ. Нацыянальны фестываль беларускай песні і паэзіі даўно стаў візітнай картачкай горада. Сёлетні год юбілейны. 25 раз сабраліся ў Маладзечні майстры вакала і паэтычнага слова, каб сустрэцца з гледачом. Апошнім часам змяніўся фармат фестывалю. Цяпер свае выставы, прэзентацыі і праграмы прапаноўваюць гледачам культурнай установы ўсіх раёнаў Міншчыны. Першыя фестывальныя мерапрыемствы распачаліся ў Маладзечні 9 чэрвеня. Майстар-класы, сустрэчы з артыстамі і майстрамі беларускага слова, дыялогавыя пляцоўкі, выступленні творчых калектываў на прадпрыемствах і арганізацыях доўжыліся 5 дзён. А ў цэнтры горада жыхары і госці фестывалю таксама маглі знайсці сабе занятак па душы. Паслухаць выступленні артыстаў, устроіць сабе і сябрам фотосессии, набыть сувениры на память. На этом небосклоне молодеченском, который и создавался для того, чтобы формировать новые звезды, они действительно стали появляться, и тот же Руслан Олехно, и Ирина Дорофеева, и Наталья Томела, они все появились отсюда. И благодаря вот именно этой площадке, слава богу, у нас есть возможность способствовать развитию белорусской культуры. Асоба эпохі. У рамках традыцыйнага праекта ў Палацы культуры горада адбылася сустрэча гледачоў з заслужаным калектывам нашай краіны, беларускім дзяржаўным ансамблем «Песняры». Заснаваны напрыканцы 60-х гадоў мінулага стагоддзя Уладзімірам Мулявіным, ансамбль атрымаў сусветнае прызнанне. Аснову рэпертуару складалі фальклорныя матывы і паэтычныя творы беларускіх класікаў, перакладзеныя на музыку. Сёння песняры выступаюць у абноўленым саставе. Канцэртную праграму ў Палацы культуры артысты прысвяцілі Уладзіміру Мулявіну. Сёлета адзначаецца 85 год з дня яго нараджэння. Таксама адкрылася і выстаўка, прысвечаная Уладзіміру Георгиевичу. В чем секрет Мулявина? Вы знаете, наверное, в искренности. Секрет в том, он понимал, что он делал. Это очень высокая поэзия. Вникание в эти слова, в эти стихи, в эти строки и рождение этой музыки, наверное, в этом его феномен, в этом его история, в этом любовь народа. Гениальность Владимира Мулявина, видение музыки на десятилетия вперед. Человек был настолько гениальным, что он был вне времени. Он писал музыку, которая будет актуальна еще очень много десятилетий. И, конечно же, каждый из участников имеет ту самую природу голоса, наверное, и ту самобытность, которая передается людям. Вот эта вот творческая аура, если можно ее так назвать. И вот, мне кажется, коллектив в том, что они такие все разные. Они все такие по-своему, скажем так, по-своему разные, да, повторюсь. И они, когда выходили вместе, они создавали такой творческий симбиоз на сцене, что невозможно было просто спокойно сидеть на месте. Невозможно было это просто воспринимать. Это всегда было на ура, это всегда было гениально. Маладзечна запальвае зоркі. У апошні дзень фестывалю былі вызначаны пераможцы нацыянальнага конкурса маладых выканаўцаў беларускай эстраднай песні. Творчае спаборніцтва сабрала удзельнікаў з усіх куткоў краіны. Фіналісты змагаліся за званне лепшага голасу, выконваючы як народныя хіты, так і творы сучасных беларускіх аўтараў. Сотні заявак, строгі адбор журы і толькі 2 дзясяткі фіналістаў. Фестываль год за годам даказвае, беларуская песня – гэта стыльна і сучасна. Интрига захоўвалася до самого финалу. Сегодня я исполняю произведение из репертуара песняров «Олеся». «Олеся». Прекрасное произведение, на мой взгляд, о любви. Вот. О любви песни они всегда как-то поедаются людьми и всегда на них прекрасно реагируют. Поэтому выбор тут особо не заставил себя ждать. Так раз прикинули. Тем более Песняров творчество я обожаю. Фанат, можно сказать. С удовольствием пою.
это наше все. Это музыка, которая была достойна международного признания. Нахожусь в Молодечно не первый раз. Мне очень здесь нравится. Здесь очень крутая публика, классная атмосфера музыкальная. Очень рад тому, что у нас в Беларуси есть такие конкурсы, которые могут развивать вот именно белорусскую поэзию и песню. Это очень важно, особенно в наше современное время. И я горд быть представителем на конкурсе. Сегодня я исполняю песню «Над Буйницким полем». Эта песня, она конкретно анализируется с местами боев с Великой Отечественной войной, которые подходили под городом Могилевым, собственно, откуда я родом, какую область я представляю. Для меня эта песня очень важная. Мне каждый раз очень тяжело ее исполнять, потому что про то, что я пою, я проживаю через себя, и очень тяжело иногда накатываются слезы, и под конец выступления просто как бы невозможно сдержаться. Молодечно я не первый раз, именно на этом фестивале впервые, конечно, а когда была ребенком, участвовала в «Молодичке». Прекрасный город, публика просто сногсшибательная, от них бешеная энергетика. И вот благодаря ним хочется постоянно выходить на сцену, творить, как-то что-то новое показывать, потому что ты знаешь, что тебя оценят, и все будет очень классно. Вот. А фестивали для Беларуси, я считаю, что это очень важно, это развитие нашей культуры. И хорошо, что они у нас есть, потому что люди развиваются, люди показывают свои таланты. Кто-то хорош в музыке, кто-то в танцах, кто-то еще в чем-то. И я считаю, что, как говорится, народ должен знать своих героев. И вот это конкретно про нас. Уладальнікам гран-пры і галоўным адкрыццём фестывалю стаў Даніла Ус, прадстаўнік Мінскай вобласці. Форум у Молодечне зноў пацвердзіў, тут нараджаюцца сапраўдныя зоркі. Наверное, это самый важный мой конкурс в жизни. Конечно, не последний. Еще буду пробовать себя, открывать новые границы, пробовать совершенствоваться. Но этот конкурс, этот город, этот фестиваль я люблю больше всего. Потому что предыдущие 2 года я участвовал как просто участник концертных программ. И вот именно в эти фестивальные солнечные дни Молодечно встретила солнцем. Хоть вчера был дождь, конечно, к сожалению. Но как это, погода плачет, мы радуемся, как сказал один из моих педагогов. Але прайграўшых тут няма. Кожны павязе з сабой часцінку фестывалю, таму што гэта больш, чым конкурс. Гэта прызнанне ў любові да сваёй зямлі. 5 дзён музыкі, паэзіі і яднання. У Молодечне завяршыўся юбілейны 25-й рэспубліканскі фестываль беларускай песні і паэзіі. Сотні артыстаў, тысячы гледачоў і мноства эмоцый. Такім запомніцца гэта маштабнае свята, якое стартавала 9 чэрвеня і 13-го поставіла яркую фінальную кропку. Радует то, что плохая погода людей не испугала. Молодежь очень активна. Уйма стайка молодежи вот везде собираются, общаются. Также люди разных возрастов. Вот пришли на концерт, смотрю я, очень разновозрастные люди. Радует то, что со следующего года уже условия будут вообще хорошие. Крыша будет над амфитеатром. Вот буквально сегодня прочитал в интернете, что утвержден уже и проект, и уже следующий год культурная столица ЕАЭС же будет. И вот к следующему фестивалю уже будет крыша. Так что очень хорошо. Тогда вовсе будет здесь аншлаг. Чвэрць стагоддзя – гэта не проста лічба. Гэта цэлая эпоха, за якую фестываль вырас з рэспубліканскага агляду талентаў у сапраўдны культурны брэнд краіны. І юбілейны год не стаў выключэннем. Праграма «Молодечна-2026» здзіўляла разнастайнасцю з першага дня. І кожны дзень фестывалю меў свой твар. Хочется поздравить Молодечно, всю нашу страну, Беларусь, с юбилейным 25-м фестивалем «Молодечно». Конечно же, для нашей страны это свой уникальный вот этот вот алмаз, да, с самого детства, вот я помню, Молодечно, кстати, я ни разу не участвовала как конкурсант Молодечно, но спустя много лет я вернулась сюда же в качестве члена жюри. Хочется сказать, что в нашей стране очень много талантливых молодых ребят, девчонок.
Але галоўныя падзеі разгарнуліся тут, у летнім амфітэатры. Гала-канцэрт «Прысвячэнне жанчыне» стаў кульмінацыяй усяго фестывальнага марафону. На адной сцэне і маладыя выканаўцы, і легенды беларускай эстрады. Юбілейны акорд прагучаў ярка, гучна і вельмі душэўна. Фестываль завершаны, але яго рэха будзе гучаць у сэрцах яшчэ вельмі доўга. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласнікі, Інстаграм, Трэц, у тэлеграм-канале МКТБ. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.